Вот когда закончится коронавирус этот, и не вирус, а психоз, я вам много чего интересного расскажу. Очень много. 2020 год у Беларусі пачынаўся як звычайна. Каманда Лукашэнкі выйграла турнір па хакеі, а ў палітыцы разгаралася чарговая энергетычная вайна. Праз адсутнасць дамоўленасці Расія спыніла экспарт нафты. У гэтым клопаце трывожныя навіны з Кітая здаваліся чымсьці далёкім і для нас неістотным. Там пачалі фіксаваць хворых на новы, невядомы раней тып віруса, які выклікаў запаленне лёгкіх і смерць. Але ж хвароба хутка пачала распаўсюджвацца па свеце, і ўжо ў канцы студзеня Сусветная арганізацыя аховы здароўя прызнала імклівае развіццё інфекцыі надзвычайнай сітуацыяй міжнароднага маштабу. У Беларусі жа захоўвалі спакой. Кітайскіх студэнтаў па вяртанні з канікул адпраўлялі на каранцін, а Мінздароўя на ўсе публікацыі пра захварэлых з падазронымі сімптомамі адказвала, што гэта не каранавірус. Аднак COVID-19 усё ж дабраўся і да Беларусі. 28 лютага міністр Уладзімір Каранік паведаміў пра станоўчы тэст у студэнта з Ірана, які прыляцеў з Баку за 5 дзён да таго. Чыноўнік адразу запэўніў усіх, што няма прычын для хвалявання. Каких-то чрезвычайщин здесь, естественно, нету. Как и нет повода для паники. В первую очередь, когда я Александр как-то спросил, что мы должны сделать в первую очередь, ответ был: в первую очередь надо успокоиться. У той жа дзень гарачую навіну пракаментаваў і Александр Лукашенко. Тихо, спокойно, без гвалта, без шума, но делаем то, что делают все. Границы, ну закройте границы, и что? Границы были закрыты, сегодня весь мир заболел коронавирусом. При таком глобальном общении это пустое. Надо на месте спокойно работать по всем направлениям. Работайте тихо и спокойно, как вы сейчас боретесь с этим несчастным коронавирусом. А пасля ён паспрабаваў супакоіць людзей нейкімі інсайдамі з Китая, што так званая зараза пайшла на спад. Слава Богу, китайцы информируют, и мы видим по гибели людей в Китае, что эта зараза пошла на спад. У сярэдзіне сакавіка Украіна, Польшча, Літва і Латвія забаранілі ўезд замежнікам, а праз некаторы час да іх далучылася і Расія. Тое, што суседзі, асабліва ўсходнія, робяць усё не так, як у Беларусі, моцна раздражняла Лукашэнку. Как вчера сказал премьер России, у них пожар. Не все в СМИ давали, у них тяжелая ситуация. Ну так нам надо бояться этой ситуации. Вы-то чего боитесь в Беларуси? Это же не этот огромный медведь при таком нашем контроле и отношении к этой проблеме. Давайте вместе это делать? Нет, закрыли. Акрамя таго, ён пачаў выдумляць свае арыгінальныя метады барацьбы з коронавірусам. Я человек не пьющий, но в последнее время в шутку говорю, что водкой надо не только руки мыть, но, наверное, и в день 40-50 грамм в пересчете на чистый спирт травить этот вирус. Но не на работе. Я желаю вам успехов. Здоровья, не болейте. Сегодня сходите в сауну сухую. Ну, если 2-3 раза в неделю, тоже полезно. Китайцы нам подсказали, что этот вирус при плюс 60 не выдерживает. На той же нарадзе нарадзіўся і знакаміты мем пра трактор. Не надо никакой паники, надо просто работать. Особенно сейчас на селе. Прекрасно, приятно смотреть по телевизору. Люди на тракторе работают, никто не говорит про вирусы. Там трактор вылечит всех, поле всех лечит. Але ж лячыла беларусаў не поле, а медыкі. Хаця Мінздароўя налічыла за першы месяц толькі 100 захварэлых, сапраўдная сітуацыя была нашмат горшай, і ўвесь яе цяжар упаў на плечы дактароў. Да ўсяго іншага замест коронавіруса ім загадвалі ставіць пацыентам любыя іншыя дыягназы. Надо сказать, что лучше умереть стоя, чем жить на коленях. А есть что-то, что вообще вас может остановить от выхода на лед? Меня? Да. Ну а зачем? Можно, но зачем? Я не понимаю. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Это холодильник. Это самое лучшее здоровье. Лучше, чем спорт, особенно лед, холодильник этот.
антивирусное лекарство. Таксама ў першыя месяцы пандэміі беларускія медыкі сутыкнуліся з вострым недахопам сродкаў індывідуальнай абароны і іншых неабходных рэчаў. Гэта прывяло да стварэння валанцёрскіх ініцыятыў, якім актыўна дапамагалі тысячы беларусаў, якія былі ўражаныя бяздзеяннем уладаў і дэманстратыўным адмаўленнем небяспекі. Я коронавирус этот называю не иначе, как психозом, и от этого никогда не откажусь, потому что вместе с вами пережил многие уже психозы, и мы знаем, к чему это приводило. Абсолютно убежден, что это очередной такой же психоз, который будет на руку кому-то, а кому-то и во вред. Месадж Лукашэнкі быў добра счытаны міністрам Каранікам. Беларускае Мінздароўя хутка спыніла гульні ў галоснасць і пачало маніпуляваць з лічбамі па каранавірусе. Часам з прэс-рэлізу ведамства ўвогуле немагчыма было зразумець колькасць новых выпадкаў. 30 сакавіка, праз месяц пасля з'яўлення ковіду ў Беларусі, афіцыйна зафіксавалі першую смерць ад новай хваробы. Гэта быў 75-гадовы актор віцебскага тэатра імя Коласа Віктар Дашкевіч. Разам з жонкай ён захварэў на пнеўманію, але спачатку яго не змаглі шпіталізаваць, бо прызначаны для ковіднікаў тубдыспансер быў ужо перапоўнены. Падняўся вялікі розгалас, які дайшоў ажно да самага верху, але замест спачуванняў Александр Лукашенко раскрытыкаваў памерлага артыста. Вот мы подозреваем, что у Витебске этот актер умер, и у него также был к тому, что у него пневмония там и прочее, еще и этот вирус. Ну, мы же просили. Ну, ему завтра 80 лет будет. Чего ты ходишь по этой улице, а тем более работаешь? Доставалася и іншым ахвярам хваробы. Шерстнев вчера мне доложил, последний случай у него был. Я говорю, ну почему этот умер? Анатолий Александрович, а как можно жить 135 килограмм весом? Сердце почти не работает, это болит, то болит целый букет болезней. И вирус атакует слабых, у которых нет иммунитета, ну ему за 70 лет. Далей лічба памерлых пачала толькі расці. Ужо праз 2 дні было вядома пра найменш 3 смерці ад ковіду. Праз тыдзень ахвяр стала як мінімум 13. Даходзіла і да страшнага абсурду. Часам прычынай смерці ставілі не ковід, а нейкую хранічную хваробу, якую меў чалавек. Але ж хаваць нябожчыка загадвалі ў закрытай і апрацаванай дэзінфекцыяй труне. Тым часам Лукашенко усяляк імкнуўся давесці, што да смерцяў прыводзіць не каранавірус, а нездаровы лад жыцця і іншыя захворванні. Гэта вылілася ў яшчэ одну крылатую фразу. У нас в стране не умер ни один человек от коронавируса. Ни один. Они умерли от букета болезней хронических, которые у них были. Вот у меня весь перечень. Читаешь на полстраницы заключения врачей. Пусть даже не переживают. Никто от коронавируса в нашей стране не умрет. Я публично об этом заявляю. Хаця Лукашенко усяляк заклікаў народ не нервавацца, з цягам часу сітуацыя напружвала яго ўсё больш і больш. Как у нас тут разглагольствуют кругом карантин, комендантский час и прочее. Слушайте, это проще всего. Это мы сделаем в течение суток. Но жрать что будем? Тут варта адзначыць, што некаторыя меры ўладамі сапраўды прымаліся. Напрыклад, тых, хто прыехаў за мяжы, абавязалі на 2 тыдні самаізалявацца. Таксама ў першы час, калі ў чалавека знаходзілі ковід, то ізалявалі і правяралі яго кантакты першага ўзроўню, то бок сям'ю ці калег. Але ж і масавыя мерапрыемствы па-ранейшаму праводзіліся, і маскі можна было не насіць. У адсутнасці эпідэміялагічных абмежаванняў была свая логіка, але яна не працавала ў атмасферы нервознасці і сакрэтнасці. Калі ў незалежных СМІ з'яўлялася ўсё больш матэрыялаў пра катастрафічную сітуацыю ў рэгіёнах, а па сарафанным радыё цыркулявалі страшныя чуткі, прапаганда паказвала разносы Лукашэнкі і тое, як ён робіць усё насуперак рэкамендацыям дактароў. Згадаем хаця б Вялікдзень 20-го года. Нягледзячы на заклікі некаторых святароў застацца дома, Лукашенко заявіў, што не будзе закрываць дарогу да храмаў і сам прыехаў на богаслужэнне, дзе ні на адным з прысутных не было маскі. На той час у Беларусі ўжо штодня фіксавалі па 500 новых выпадкаў заражэння. Александр Григорьевич, мы вас очень поддерживаем, что вы не даете этой паники. Спасибо, не помогите. Слава Богу, что вы вот не закрываете вот эти заводы, фабрики. Слава Богу, мы должны все работать, все трудиться и славить Бога. Вы знаете, И помните, я благодарим как-то вас за сказал, все что ваши благодеяния. трактор вылечит? Ну, образно так Да, сказал. да, потому... да. А сегодня уже все
а особенно в России, в нашей братской России, в Украине, говорят, срочно в поле, продышаться свежим воздухом. Я говорю, так я же вас давно уже звал, месяц назад. У канцы красавіка ў Беларусі прайшоў рэспубліканскі суботнік. Яго таксама ніхто не адмяніў, а ўдзельнічаць у ім прымушалі і медыкаў, якія змагаліся з каранавірусам. Лукашенко ў той дзень саджаў дрэвы ў Петрыкаўскім раёне, у кампаніі кавуновага батальёна і белага памеранскага шпіца, які з таго моманту стаў неад'емнай часткай яго палітычнага партрэта. Ну, давай, смотри, малыш, смотри. Внимание. Прычым прэс-служба Лукашэнкі спачатку апублікавала відэа з зумкам і толькі пасля, як яго гаспадар абмяркоўвае з алігархам Гуцэрыевым набыццё апаратаў камп'ютарнай тамаграфіі. Миша, больше ничего не надо. Приедешь, поговорим потом. Добре, ну пока. Ёсць і яшчэ адзін цікавы момант. Менавіта падчас пандэміі стартавала кар'ера такога Рыгора Азаронка, якім яго ведаюць сёння. Якраз у красавіку 2020 года ён упершыню выступіў са сваімі маналогамі, дзе лаяў Захад і славіў Лукашэнку. За Беларусью сейчас следят во всем мире и завидуют. Видят, что в мире есть лидер, которого не ломает невиданная информационная буря. Пришло время доказать, что Беларусь не истеричная барышня-подросток, закрывшая лицо под маской, а гордая республика-партизанка. 9 мая ў Мінску прайшоў юбілейны парад перамогі. Гэтая падзея была прынцыповай для Лукашэнкі, бо ў Маскве, з якой заставаліся напружаныя адносіны, парад адмянілі. Кіраўніку Беларусі вельмі хацелася даказаць Уладзіміру Пуціну памылковасць гэтага рашэння. Ні ён сам, ні хтосьці з яго генералаў ці чыноўнікаў не быў у масцы, а гасцей парада, у тым ліку пажылых ветэранаў, рассадзілі вельмі шчыльна. Но в этом обезумевшем, потерявшим ориентиры мире, найдутся люди, осуждающие нас за место и время проведения этого священного действа. Хочу им сказать по-человечески: не торопитесь делать выводы, а тем более осуждать нас, наследников победы белорусов. Афіцыйная статыстыка ў сваю чаргу працягвала дэманстраваць неймавернае. Незалежна ад колькасці выкананых тэстаў лічба новых захворванняў не перавышала 1000, а з прыходам лета увогуле пачала зніжацца. І вось гэта дазволіла Лукашэнку перад днём незалежнасці абвясціць аб перамозе над коронавірусам. Беларусь продемонстрировала политическое здравомыслие и народную мудрость. Наша система здравоохранения выстояла, но мы не снижаем градус борьбы, хотя уже сегодня, можно сказать, мы победили. Аднак праз таямніцы афіцыйных звестак прабівалася жахлівая праўда. Так, па інфармацыі Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, ужо з красавіка па чэрвень 2020 года у Беларусі памерла на 5600 чалавек больш, чым летась. У той жа час па падліках Мінздароўя ад каранавіруса за ўвесь гэты час было менш за 400 смерцяў. Прычынай астатніх, напрыклад, проста запісвалі хваробы кровазвароту, але пры гэтым людзей хавалі ў закрытых трунах. Абыякавы падыход Лукашэнкі да новай хваробы вельмі моцна паўплываў на настрой людзей. Яны ўбачылі, што ў крытычнай сітуацыі ўлада пакідае іх сам-насам з бядой, і гэта моцна разлавала беларусаў. Падобна, што Лукашенко тады і сам гэтага не зразумеў, але ж ён раптам згадаў пра страшны і заразны ковід па іншай прычыне. Калі пачаліся выбары, то рэжым, які паўгода адмаўляў небяспеку каранавіруса, пачаў рабіць хваробу сваім саюзнікам, а дакладней выкарыстоўваць яе ў барацьбе з апанентамі. Прыкрываючыся ковіднымі мерамі, у СІЗА перасталі пускаць адвакатаў палітвязняў, а на выбарах адмовіліся ад еўрапейскіх назіральнікаў і увогуле моцна абмежавалі іх колькасць на участках. У канцы ліпеня Лукашенко на сустрэчы з вайскоўцамі агаломшыў прысутных нечаканым прызнаннем. Я приношу извинения за свой голос. В последнее время приходится очень много говорить. Но самое удивительное, вы сегодня встречаетесь с человеком, который на ногах умудрился перенести коронавирус. Ну, такое вчера заключение врачи сделали. Бессимптомно. Ну, как я и говорил, 97% населения у нас переносят эту заразу бессимптомно. Слава Богу, что мне
удалось попасть в эту когорту бессимптомных. Але ж, нягледзячы на расказы пра перанесеную хваробу, на наступны дзень ён з'явіўся з перабінтаванай рукой, а за некалькі дзён да выбараў захіплым голасам выступіў з пасланнем беларускаму народу. Прамову ён ледзь вытрымаў до конца. За нами Беларусь, чистая и светлая, честная и красивая, трудолюбивая, немножко наивная и чуть-чуть ранимая, но она наша, она любимая, а любимую не отдают. З пачаткам пратэстаў каранавірус застаўся памочнікам уладаў. Нібыта праз эпідэміялагічную сітуацыю ў ізалятарах і СІЗА забаранілі рабіць перадачы для арыштаваных. У той жа час палітычных вязняў трымалі ў перапоўненых камерах, каб яны ў нечалавечых умовах гарантавана заразіліся. Лукашенко не прамінуў абвінаваціць удзельнікаў пратэстаў ва ускладненні барацьбы з ковідом. Коронавирус же никуда не ушел. И, как специалисты говорят, это навсегда у нас останется. Правда, Бог нас еще пока миловал, не пошла эта волна вторая, как в Европе. Но должен сказать, что вот эти наши терки на улицах, они дают себя знать, и у нас нет того спада болезней, как это было когда-то. Гэтую заяву ён зрабіў, прызначаючы новага міністра аховы здароўя. Уладзімір Каранік, які па загадзе Лукашэнкі пачаў маніпуляцыі з афіцыйнай статыстыкай, атрымаў ад яго палітычную пасаду губернатара Гродзенскай вобласці, а замест яго Мінздароўя узначаліў Дмітрый Пеневіч, першы намеснік кіраўніка ведомства. Пры ім нічога прынцыпова не змянілася. У канцы верасня 2020 года прадказальна прыйшла другая хваля ўжо нібыта пераможанага каранавіруса. Яна аказалася нашмат мацнейшай за першую. Аднак, нягледзячы на цяжар сітуацыі, масавыя рэпрэсіі не абмінулі і дактароў. Іх затрымлівалі і звальнялі за палітыку. А вось Лукашэнку заставалася толькі выдумляць новыя сродкі барацьбы з каранавірусам. Добрый день. Куча журналистов, где только поесть. Ну правильно. Сыры – это антиковидное хорошее лекарство, чтобы вы знали. Пасля сфальсіфікаваных выбараў у яго нарэшце наладзіліся адносіны з Расіяй. Ён нават паспяшаўся паабяцаць, што беларусы першымі змогуць выпрабаваць расійскую вакцыну. Тым не менш, першымі паддоследнымі сталі не нейкія простыя грамадзяне, а самыя набліжаныя – прэс-сакратарка Наталья Эйсмонт і прэм'ер-міністр Роман Галоўчанка. Але Эйсмонт, якая восень правяла ў паляванні на бел-чырвона-белыя стужкі, вакцына не дапамагла. З аднаго са зліваў стала вядома, што яна захварэла пасля адной з нарад у Лукашэнкі. На ёй вакцынаваную прэс-сакратарку пасадзілі побач з хворым на ковід кіраўніком адміністрацыі Ігорам Сергіенкам. Так, я вот сейчас думаю, как можно было быть аккуратной, если я вообще за одну только ту неделю, наверное, 1000 раз общалась фактически с заболевшими, как с Игорем Петровичем. А сейчас почти что все такие. Для Сергіенкі тая нарада, на якой ён пабаяўся надзець маску, ледзь не скончылася трагедыяй. Ён трапіў на апарат штучнай вентыляцыі лёгкіх, але змог выкараскацца. А вось Эйсмонт, можна сказаць, пранесла. Для яе сітуацыя абярнулася непрацяглай няміласцю начальніка. Лукашенко ж працягваў лічыць свой шлях ігнаравання небяспекі адзіна правільным і нясціпла называў яго унікальным у маштабах усяго свету. У канцы 2020 года ён зладзіў турнэ па бальніцах, дзе заходзіў у чырвоную зону з маскай на барадзе і без пальчатак. По глазам вижу, новый у нас человек. Все в этих комбинезонах я уже по 10 раз со всеми поздоровался. Как главное, это здесь ты лечишь людей. Это красная зона, у нас отделение. То есть одевать маску? Да. Отделяются все пациенты с коронавирусной инфекцией. На сегодняшний день 63 человека. Аднак у снежні ўрад закрыў наземныя межы Беларусі на выезд, а Белстат па выніках першага года пандэміі засакрэціў статыстыку смяротнасці. Пасля калядаў выйшла інтэрв'ю Лукашэнкі расійскай журналістцы Наілі Аскерзаде. Акрамя умкі на стале, адметным у ім быў расказ пра тое, як беларускі кіраўнік разам з малодшым сынам і асабістай доктаркай хварэў на коронавірус. Мы по-разному переносим. Я вообще на ногах перенес ковид. И только вот
Когда на КТ пришел, там мне обнаружили какое-то остаточное явление, но это остаточное явление меня очень сильно хвостом ударило. Мікалай Лукашенко ў сваю чаргу паскардзіўся на упартасць свайго бацькі, які не хацеў лячыцца. Нет, он очень плохой пациент, отвратительный просто. То есть отказывается таблетки пить? Он отказывается делать все, что необходимо делать, и чем больше ему говоришь, что необходимо это делать, приводишь фактов, конкретных примеров, не из прекрасного далекого, а из, можно сказать, соседней палаты, что будет, если не делать, и от этого только усиливается и усиливается его отторжение к методам лечения просто в геометрической прогрессии. У лютым у перапоўненым палацы рэспублікі прайшоў усебеларускі народны сход, а ў красавіку Лукашенко загадаў Мінздароўя і Акадэміі навук заняцца распрацоўкай айчыннай вакцыны ад каранавіруса. З таго часу прайшло 4 гады, але вакцыну афіцыйна так і не прадставілі. На 2021 год прыпалі яшчэ 2 хвалі каранавіруса. Чацвёртая, якая пачалася ў верасні, аказалася найбольш маштабнай за папярэднія. Улады ўсё ж увялі абавязковы масачны рэжым, а за яго парушэнне міліцыя пагражала штрафам да 870 рублёў. Каб заахвоціць людзей выконваць правілы бяспекі, апазіцыя запусціла чэлендж пад назвай «Насі маску, калі ты супраць Лукашэнкі». Адресата гэта раз'юшыла, і ўжо праз некалькі дзён ён зладзіў разнос своим министрам. Почему подняли гвалт на всю страну? Почему милицию мобилизовали на проверки масочного режима, щупаете везде, даже женщин не щадя? А где это министр? Я же вас предупреждал. Вам что, нечем заниматься? Вы почему закон нарушаете? У нас нет закона такого, который дает вам право ощупывать, осматривать и ловить людей и снимать намордники. Вы кому подыгрываете? У выніку масачны рэжым быў адменены, і сітуацыя стала нагадваць абсурд, бо ў інтэрнэце сталі з'яўляцца ролікі, як з дзвярэй розных устаноў і транспарту здымаюць абвесткі пра меры перасцярогі. Апафеозам стала відэа, на якім Лукашэнку ў бальніцы прымушаюць надзець маску, а ён пакрыўджана прыскае сабе ў твар антысептыкам. Не дает работать. Ну давай я делаю эту, господи мой, что за Пеневич? Я вот без маски стою здесь, это еще так? Да. И нос обожмите главное. Ну так поджал уже куда больше. Не, обжать. Слушай, сам ходил без маски всю жизнь. Все спортно. Это когда губернатором стал. Ну давай побрызгаю на руки, господи. Нос обожмите. Что, еще и нос? Обжать. Ну же побрызгай на меня, на. Чтоб ты уже ничего не говорил, вот все, побрызгал. Куда идти? Хваля пайшла на спад бліжэй да новага 2022 года, але гэта быў яшчэ не канец. Тады увесь свет даведаўся пра новы, больш заразны штам каранавіруса, якому далі назву Амікрон. Нягледзячы на больш хуткі распаўсюд, сцвярджалася, што ён пераносіцца лягчэй, а ў вакцынаваных людзей увогуле не прыводзіць да цяжкіх наступстваў. У студзені Александр Лукашенко прызнаваўся, што перахварэў на гэты самы Амікрон, прычым, як і ў мінулы раз, ён нібыта перанёс хваробу на нагах і нават гэтага не заўважыў. Этот Омикрон – это совершенно другой вирус, если он вирус. Может, я подозреваю, что это просто мы скатились уже к обычному гриппу. Он не дает пневмонии. Я говорю, это как человек, который сам второй раз уже этим переболел. Он пневмонии не дает. Я, например, на ногах его перенес и заметил только в конце, когда какой-то там тест сделали. Аднак неўзабаве ён прызнаўся, што ўсё ж яму было не вельмі добра, але замест самаізаляцыі ён узяў удзел у вялікай колькасці мерапрыемстваў, на якіх не трымаў дыстанцыі і быў без маскі. Мне было не очень хорошо, но я не мог не приехать на аэродром, не встретить своих детей. 250 человек, которых я послал в неизведанное, как я сказал. Всякое же могло быть. Я не мог не вручить премии за духовное возрождение, хотя варианты уже были, что я там выступлю, уйду, а кто-то другой будет вручать. Я думаю, обидятся люди, некуда деваться. Рождество Христово, я храмы тогда не закрывал.
и был в храме. Ну а сейчас как не прийти? То есть было ряд мероприятий, которые без президента быть не могли. Акрамя таго, ён прыйшоў да цынічнай высновы, што ўсім варта перахварэць на омікрон. Один то ли американский, какой-то западный специалист заявил: слушайте, ну если омикрон такой легкий вирус, ну давайте переболеем все, и это будет вакцина для нас. Идеально, вот с моей точки зрения, идеальное предложение. У лютым пачаўся імклівы распаўсюд хваробы, які не змагла схаваць нават афіцыйная статыстыка. Па злой іроніі лёсу прэс-сакратарка Мінздароўя Юлія Ваніна, якая паведамляла відавочна хлуслівыя звесткі, перахварэла на ковід 5 разоў, хаця і рабіла прышчэпкі. Лавіна омікрона стала пачаткам канцу пандэміі, і каранавірус пакрысе пачаў адступаць. Краіны сталі адмяняць абмежаванні і вяртацца да звычайнага жыцця. У маі 2022 года Міністэрства здароўя заявіла, што больш не будзе ў штодзённым рэжыме паведамляць статыстыку па каранавірусе, а пяройдзе да штомесячных прэс-рэлізаў. Апошні такі прэс-рэліз быў апублікаваны ў ліпені таго ж года. Згодна з ім, за 2,5 гады пандэміі ў Беларусі было 994 тысячы хворых на ковід. З іх памерлі 7118 чалавек. Але ж наколькі можна давяраць гэтай статыстыцы? Паказчыкам, які дазваляе ацаніць колькасць ахвяр ад ковіду, з'яўляецца залішняя смяротнасць. Ён паказвае, насколькі фактычная лічба памерлых перавысіла чаканую. Паводле даследавання аўтарытэтнага медыцынскага часопіса Lancet, з 2020 па 2021 год залішняя смяротнасць у Беларусі перавысіла 85 600 чалавек. Падлікі Ланцета пацвярджаюцца і інфармацыя кіберпартызанаў, якія ўзламалі базу даных аб памерлых беларусах і прааналізавалі смяротнасць з 18 па 23 год. Яна пачала расці з сакавіка 20-го і вярнулася на дакавідны ўзровень толькі праз 2 гады. За гэты час залішняя смяротнасць у Беларусі склала 90 тысяч чалавек. І вось нічым іншым, як каранавірусам, такія страты патлумачыць проста немагчыма. Акрамя таго, кіберпартызаны адзначаюць, што ў дакументах каранавірус як прычына смерці указаны ў 22 759 беларусаў, і гэта ў 3 разы больш, чым было агучана Міністэрствам аховы здароўя. У канцы мінулага года спецыяльнае расследаванне Палаты прадстаўнікоў ЗША прыйшло да сенсацыйных высноваў. Яго аўтары раскрытыкавалі дзеянні Сусветнай арганізацыі аховы здароўя і заявілі, што некаторыя ковідныя абмежаванні былі малаэфектыўныя. Увядзенне лакдауна нанесла вялікую шкоду эканоміцы і псіхічнаму здароўю людзей. Дык што, атрымліваецца, што дзеянні Лукашэнкі аказаліся правільнымі? Вядома, што так сказаць нельга. У аналізе гаворыцца пра недастатковую эфектыўнасць прынятых рашэнняў, а ў Беларусі ўсё рабілася наадварот, ніякіх мер не ўводзілася. Ацаніць эфектыўнасць ігнаравання хваробы можна было б, калі б была адкрытая афіцыйная статыстыка, а пакуль яна засакрэчаная, Лукашенко працягвае расказваць, што ледзь не адзіны ў свеце меў рацыю. Вот сегодня уже американцы, которые троллили меня постоянно, признали. Они повторили спустя некоторое время все то, что я говорил. Урок. Мы должны, пока здоровы, беречь свое здоровье. И вот эта пандемия это показала. Поэтому я вас подталкиваю, вот марафон единства идет, я вас подталкиваю на улицу, на улицу. Не можете бегать, ходите. Не можете ходить, бегайте.